Добрага дня, сябры. Наступіў той самы дзень, калі я займуся вось гэтым колам. Ну і, канешне ж, пакажу вам, як гэта будзе адбывацца. Пагналі! Залатыя словы шафёра. Калі шинамонтаж непазбежны, бей першым. Демонтаж працягваецца. Я ўжо хвілін 30, напэўна, калачу по этому колу, но зразумела, што з таго боку знутры прыкіпела моцна. Вось тут на кліньях, на конусе дакладней, вось тут да кароны сам диск, обод прыліп, яго не здымалі гадоў 100. Капітальна сядзіць. Ну нічога больш не застаецца, акрамя як калаціць і калаціць.